трансляцыя ўжо павінна была пачацца, таму прывітанне ўсім, прывітанне шаноўныя. Сёння мы паспрабуем выканаць Concrete Jungle і, магчыма, зробім паездку з Калінінграду куды-небудзь там у Расею, каб выканаць X-Play Transit. Хаця б адзін раз. Ось, такім чынам мы пачынаем. Ой, я забыў уключыць геймпад. Хвілінку, калі ласачка. А яшчэ трэба знайсці трансляцыю. Нешта я забыўся. Так, ось яна родненькая. Ось яна родненькая, як заўсёды, каб прагледзець, дакладней казаць, не прагледзець, а сачыць за тым, як у нас тут справа на ютубе. Усё запушчана, усё ідзе, усё бачу. Таму пачынаем. Што ў нас на сённяшні дзень запланавана? Як мінімум 2 дастаўкі запланавана. Гэта выканаць бетонныя джунглі. Злева ў версіі вы бачыце другую задачу. Так. Як максімум, то можна яшчэ будзе зрабіць нешта дзеля X-Play Transit, калі у нас будуць заказы з Калінінграду у іншых гарады Расіі. Добра, мы тут выспаныя, адпачыўшыя. Гэта азначае, што мы будзем шукаць зараз з вамі заказ калінінградскі, вось ён. Іншы горад Расіі, так. Эстонія такая, сякая, Чэхія, Латвія і так далей, Польшча, Літва, Латвія. І нічога няма. Калінінград мяне не цікавіць, бо гэта не працуе. Хе-хей. Ну што ж, трэба было браць заказ. Учора мы скончылі на тым, што было ажно 2. І трэба было ўзяць і весці і спаць па дарозе. А ўжо часу не хапала, таму я проста лёг спаць. Ось так от трэба было захавацца без сну і сёння працягнуць. Ну, калі так, то ўсё, што трэба нам зрабіць, гэта знайсці заказ з бетоннага заводу. Гэта Коўвала, калі што. Вот у нас ёсць Коўвала. І мы везем у Кальмар. У Кальмар, так у Кальмар. Цеглу. Ну. Хай будзе цегла, добра. А для гэтага мы тэлепартуемся зараз у Коўвала. Всего 380 евро гэта каштуе. Ха-ха. Добра, мы на месцы, таму адразу выправляемся ў шлях. Сюды. Як заўсёды 12 кіламетраў. Мы амаль не заўважым, як гэтую адлегласць праедзем. Przygotuj się do skrętu w lewo. Калі будзеце глядзець гэты стрым у запісе, то прыгадаю вам, што ўчора абяцаў выпусціць відэа па Ghost of Tsushima, пра відэа Цушымы. Зноўку паўтараў, вельмі добрая, якасная гульня, мне вельмі падабаецца. Я займаюся зараз ментаваннем і субтітрамі. Трохі не хапае часу, каб все гэта зрабіць у час належны, як я абяцаў, тыпу учора і гэтак далей. Але хіба што найбліжэйшы срок гэта сённяшні. Сёння, а магчыма і заўтра, бо субцітры вымагаюць вельмі многа высілкаў, асабліва часу. То бок хранаметраж гэты адсачыць, каб усё дабавіць як патрабуецца. Я, калі што, раблю монтаж адразу відэа, субцітры дадаю адразу відэа, то бок гэта мова ідзе не гаворка ідзе не пра субцітры ютубскія. Я яшчэ не ведаю, як іх рабіць. А я маю на ўвазе свае. Калі б я мог, я б
Оу, вона ніби там можна. Добре, поїхали туди. Це перший раз, коли яна не тут стоїть. О, нічого собі. А я лічу, що гэта заскриптовано все нават. Вельмі жорстка. Ой-ой-ой, металлоконструкції нейкія. О, я пам'ятаю, мы так один раз разбирали. Я яшчэ памятаю, як мы уперліся ў гэтай металлоконструкцыі. Братей, відэо па прывідам Цушымы выйдзе ці сёння, ці заўтра. Не думаю, што нават сёння, бо System gotowy do pracy. па дэталях, калі я разважаю трошки, то бок дадаванне субцітраў, так, адсочванне гэтага хронометражу, гэта аднімае ось учора 40-хвілінны кавалак відэа, ён адняў у мяне каля 3 гадзінаў. То бок яшчэ наперадзе у мяне гадзіна амаль што, магчыма трохі меней, але ўсё роўна гэта будзе каля 3-4 гадзінаў. У мяне вольнага часу вельмі рэдка столькі было, сапраўды вельмі рэдка. Дадайце да гэтага яшчэ, што трэба нейкі уступ зрабіць, то бок інтра, так, бо яно ў мяне там такое ніякое, я бы так можу. Лепей зрабіць і перезапісаць яго. І таксама каротенькі вынік. Но я пагляджу, што там у канцы відэа, бо хіба што я рабіў вынік адразу ў гульні, і ён можа зайсці. Калі так, то яго і не трэба рабіць, але ўсё роўна дакладна трэба інтра зрабіць. Як мінімум спрошчана. Калі гэтага будзе дастаткова, і я ўсё ж такі перадумаю яго перагуджваць, Skręć w lewo. то магчыма тады, што сёння выйдзе відэа. Ну, калі, канешне, паспею з субцітрамі. Калі не, то ўжо заўтра. І будзем так патроху дзела рабіць гэтыя выпускі, бо хацелася б на стрымах праходзіць Цушыма. Гэтая гульня мне падабаецца, але вось у мяне ёсць і танкі, і Евротрак сімулятар. Хацей паглядзім, магчыма танкі можна замяніць, бо танкі гэта танкі. І яны трохі... Ось пагуляеш у іх трохі, яны задаўбуць цябе, і хочацца нечага іншага. Не, у мяне там, слухайце, там і срэбра трохі там трэба зафарміць. І гэтыя зорачкі паздымаць, там лепей гуляць кожны дзень, а інакш змяняецца навык, і гуляеш як гаўно нейкае. Idź prosto. Jedź prosto, a następnie skręć w prawo. Skręć w lewo. W porządku. Znajdziemy inną. Nie. Ніхера не в порządku. Przeliczam trasę. Нічого не перелічвай. Все нормально, бачиш, уписалися. Ale tam mieliśmy nieważne. Да, не Znajdę nową ной ты. trasę. Едем собі як едеться, все добре. Так, сьогодні аўторак у нас хіба што так? Такое адчуванне, нібы серада. Trzymaj się lewej strony. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I.
Дарэчы, вось я некалі разважаў, ці выпускаць кароткія відэа, ці выпускаць дастаткова длинныя відэа, вось як зараз на 2 гадзіны. Лічу, што у такіх гульнях лепей выпускаць длинныя відэа. Вось, таму што пераглядаць кароткімі відэа ты можаш збіцца з тэмпу, з апавядання, з нейкай такой лініі апавядання маю на ўвазе, то бок калі ты гісторыю гэтую карыстаеш, ці як это, господи, кепска гучыць на расійскай мове, калі ты её используеш, але карацей, калі ты пагружаешся ў гэтае апавяданне, то бок табе па паўгадзіны нейкія глядзець там па адной місіі ці длинным дыалогам, мне падаецца гаўно, таму што сёння паглядзеў, заўтра ўжо трошкі забыў дэталі, а там зноўку нейкая порцыя інфармацыі той самай, якую ты мог трошкі падзабыць, так, і такім чынам губляецца гэтая нітка, гэтая лінія апавядання. Ось, лепей глядзець мінімум гадзіну, лепей 1,5-2. Ну, гэта маё меркаванне, таму ось я хотел бы выпускать такие видео по 2 гадзіны, не короткими. Это уже оказывается добро. Озвучивать и выпускать короткие видео по 5-20 хвилинов. Вожика сегодня, коли что, вышло видео с гумористом американским Флаффи. Ён перекладае вельмі добра, але мне постать самого Флаффи не падабаецца вельмі, тому на мой погляд такі слабы гумарыст. Ведаю, што большасць гумарыстаў амерыканскіх менавіта такія ёсць, але ўсё ж таки не мой гумар. Тым не менш, раю паглядзець. Или что, конечно же, подписывайтесь на Вожика. Вожик — это тема. Так, наперадзе у нас 887 километров. Калі не памыляюся, мы на пароме адпачнем, і там уже доедем за один день, то бок. Нам не прыйдзецца шукаць зону адпачынку ніякую, і мы просто зробім хуткую дастаўку, ну, хуткую ў сэнсе рэальнага часу, а не ў сэнсе гульнявога часу, там типу за один день, нешта падобнае. Нет, пойдзе даволі доўга па часу, чым 2 дні. Все просто з-за таго, што на пароме, калі вандруеш, то много часу з'ядаецца гэтым паромам. Вось, а ўжо калі ты на колах, то, канешне, все гэта трошки хутчэй. Не трошки, а значна хутчэй. Амаль што ў 2 разы. Бо я магу тут ляцець 120, не озіраючыся на хуткаснае абмежаванне, бо ну, сапраўды смутна ездзіць па дарогах, якія, ну, па правілах я маю на ўвазе, гэта вельмі медленно. Вельмі медленно, і сапраўды у гульні самой мало што дзеецца, калі ты ездзіш па правілах. Ну, медленно, вось, 80, 70, 90. И это не важно. Коли еще 95-97, як у Британии, то не благо. Это не благо отрывается, потому что все ж таки 97, это больше за 80. И ты обгоняешь когось, стараются некие ситуации, там с той же чулункой, як было, и так далее, и тому больше активный геймплей отрабливается. Але ось я люблю яшчэ у Steam заходзіш, там ёсць гэтая трансляцыя ад распрацоўшчыкаў, то, конечно, іх
За імі назіраць даволі няблага. Што сабе? Карацей, няблага, таму што яны размаўляюць, распрацоўшчыкі размаўляюць непасрэдна з гульцамі, які гуляюць, і там атрымліваецца заўсёды нейкі дыалог, нейкая размова такая больш-менш цікавая на нейкую тэму, якую чапляе. Заўсёды гэта, канечне, тэма аб гульні, аб планах і так далей. Вось, вывучаюць нейкае меркаванне і таму падобныя рэчы. Але вось тут не хапае, канечне, кампаніі, каб з ім можна было размаўляць на страмах. Закрануць некаторыя тэмы, ці то беларускай мовы, культуры, насельніцтва, ці то Украіны, ці то ўвогуле жыцця простых сітуацый нейкіх там падзеяў. Просто пагутарыць. Гэта было б тады не толькі цікава гуляць у гульню, а яшчэ і потым людзям, якія глядзяць стрымы, глядзець за гэтым, за падзеямі, за цягам гаворкі і гэтак далей. Ну, карацей, паглядзім, як яно будзе. Слухайце, яшчэ такое цікава. Хацеў бы дадаць, ведаеце, што зараз успомню, калі гэта ці то ў нядзелю, ці то ў панядзелак. Хіба што ў нядзелю. Вось, наколькі я памятаю. Я паглядзеў добры фільм. І гэты добры фільм, ён адзін з новых, які з'явіўся на Нетфліксе. Типу камедыі яна была пазначана, але гэта ніхуя не камедыя. Гэты фільм быў пра журналістку. Я, дарэчы, люблю вельмі фільмы пра журналістыку, пра тое, як яны робяць сваю працу і гэтак далей. Калі не глядзелі такі больш-менш стары фільм «Бостон Гардиан», гэта газета бостонская, вось, то абавязкова паглядзіце. Гэта хіба што, на мой погляд, з'яўляецца адной з найлепшых карцінаў, якая распавядае пра працу журналістыкі, пра рэдактуру, пра непасрэдна журналістаў, пра расследаванне. Хацей раю настойліва, калі не глядзелі, абавязкова паглядзіце. «Бостон Гардиан». А вось у нядзелю я глядзеў фільм таксама пра журналістыку, але трошкі з іншага боку, пра ваенную журналістыку. Называецца гэты фільм, чакайце, «Тры словы». Ён паводле кнігі, якую напісала журналістка, яна не іграе галоўную ролю, але вось журналістка, аб якой распавядаецца ў гэтым фільме, гэта рэальная журналістка, і фільм зняты паводле ейнай кнігі. Пра падзеі ў Афганістане, так, то бок пра тое, што рабілі там амерыканцы, ну і гэтак далей, журналісты амерыканскія. Складаецца назва з 3 словаў. Памятаю, ёсць фокстрот, гэта нейкія пазыўныя, ведаеце, дельта, фокстрот, альфа, дельта, фокстрот, хіба так і называецца. Бо памятаю дакладна, што гэта былі пазыўныя, якія ў войску выкарыстоўваюцца. Вось, і што там кранула? Па-першае, гэта лёгкасць апавядання. Гэты фільм дакладна падыдзе любыму гледачу, нават дзецюку, які толькі соплі выцер са свайго носу. Вось, ён распавядае пра журналістыку вельмі добра, бо ўсё пачынаецца з таго, што дзеўчына, яна папросту выгарае на сваім працоўным месцы і перажывае звычайна вось такую, як і ўсе людзі на гэтым свеце, звычайны крызіс, які звязаны з працай, то бок вычарпанне сваіх высілкаў на працы. Ты ўжо не ведаеш, чым ты можаш тут займацца карысным, якую ўвогуле карысць ты нясеш, то бок вельмі часта падаецца, што ты робіш нейкае гаўно. Ну, займайся нечым, а ганарыцца няма чым. Вось, і яна падаецца ў военную журналістыку, бо па рэдакцыі праходзіць наказ на тое, што трэба знайсці нейкага журналіста. Вось, яна з-за таго, што ўжо стамілася вельмі, з-за таго, што гэта шанец нейкі. Ой.
Хамуем, акуратна. Все атрымалася, добра, дзякуй. Вось, карацей, яна едзе ў Афганістан, Кабул, калі не памыляюся, у сталіцу, ну і пачынае там сваю працу. І неспадзявана нават для сябе. Неспадзявана нават для сябе адкрывае, што у яе атрымліваецца. Ёй не тое, каб атрымліваецца, а яшчэ і падабаецца гэта ўсё, чым яна займаецца, што яна там робіць. У яе вельмі атрымліваецца добрая праца, яна карыстаецца попытам. Вось, і яна становіцца сапраўды якаснай журналісткай, таму што пачынае разумець, як усё працуе, медыя у ейнай жыцці, што яна гэту працу абрала не выпадкова, то карацей яно такое, ведаеце, гэтыя падзеі на такі натхняюць трошкі, асабліва калі вы трохі застралі у сваіх абавязках працоўных, і вось вам падаецца, што хіба што трэба нешта змяняць, найчасцей людзі змяняюць месца працы, але вельмі часта гэта памылка. Мяняць працу не заўсёды карысна, і гэта не заўсёды вядзе да нейкіх пазітыўных зменаў, таму што сутнасна нічога у вас не мяняецца. А вось гэты фільм такая на думку аб тым, што дастаткова змяніць сваю лакацыю, каб і свае ўмовы, у якіх ты жывеш і працуеш, каб працуеш на таго ж самого працадаўцу, каб у цябе змянілася сутнасна амаль нават адносіны з жыццём. Таму што фільм не толькі пра працу, калі што, фільм увогуле пра адносіны чалавека да смерці, адносіны чалавека да чалавека ў экстрэмальных умовах, пра наркаманію, але не ў сэнсе выкарыстання наркотычных сродкаў, а ў сэнсе стрэсу, бо вельмі часта людзі не разумеюць, што яны залежны ад стрэсу. Гэта я зараз кажу аб тых, хто вельмі заўзята, заўзее за сваю працу, напрыклад, прадаўца. Калі ён нешта там прадае, не ведаю, што ён там паліва, нейкая там оптам, ці брокер на біржы, халера ведаем, неважна. То бок там часта вельмі сядзяць залежныя людзі ад адреналіну, бо яны спрабуюць прадаць усё і ўсім, хто яшчэ дыхае. Вось, гэты азарт, ён звязаны менавіта з тым, што ты сам сябе ўводзіш у стан стрэсу і залежыш ад гэтага стрэсу. Вось, на вайне, канешне ж, трошкі іначай, там ты пастаянна рызыкуеш сваім жыццём, рызыкуеш жыццём калегаў, паплечнікаў, і ты атрымліваеш асалоду, то што вынік гэтых рызыкаў, ён выкарыстоўваецца, ён чакайце, вылецела з головы, толькі што казаў гэтае слово, ён карыстаецца попытам, гэты вынік, так, гэты рызыкі, і цябе ўхваляюць, тыпу, вау, ты такі круты, ты такі матэрыял зняў, дабыў і распавёў праўду ўсім аб гэтым, карацей кажучы, гераізацыя. Але з гэтым звязана даволі шмат падзеяў, якія правакуюць, ставяць пад пытанне тваё жыццё і жыццё тваіх блізкіх. Вось, ніхто на гэта не глядзіць. І такіх людзей даволі шмат, так, яны заўсёды жывуць на мяжы жыцця і смерці, заўсёды удзельнічаюць у вайне, стараюцца удзельнічаць. Вы бачылі пра фільмы, я спадзяюся, тыпу... Чакай, як ён назваўся, пра постваенны сіндром ПТСР. ПТСР. Карацей, ёсць даволі шмат фільмаў вылецела. Там мне вельмі падабаўся з Джеком Джилленхолам, там пра Ірак, і з
лепшы снайпер Амерыкі за ўсю ягоную гісторыю, за ўсю гісторыю існавання Амерыкі. Маю на увазе з Злучаных Штатаў, так. Карацей, там пра ПТСР, як людзі яго зарабляюць, як людзі яго пазбаўляюцца потым, як гэта цяжка. То бок, табе звычайнае жыццё, яно падаецца гаўняны, бо ты жывеш нібы не ў замедленым свеце, дзе ўсё вельмі марудна, вынікі атрымліваюцца праз годы толькі, а не адразу. Гэта зусім іншае жыццё, ніж на фронце. Вось, і ў гэтым фільме Альфа Дельта Фокстрот гэта таксама адна з асноўных ідэяў, апроч таго, што распавядаецца вельмі якасна, вельмі добра пра дзеўчыну, якая змяніла цалкам сваё жыццё. Яна набыла досвед, які можна, канешне, дабыць у звычайным жыцці, хто яго ведае. Але ў яе гэта адбылося вельмі хуценька, і яна дасягла ўсяго, што хацела. Потым яна ўжо, канешне, працавала там, дзе хацела, і на той пазіцыі, якую хацела. Вось, і такім чынам пазнала ўсё. Як кажуць расейцы, прошла огонь, воду и медные трубы. Так и з гэтай дзяўчынай. То бок, гэты фільм просто пра жыццё. Я такія фільмы вельмі паважаю, вельмі люблю і раю ўсім праглядаць як мага больш. Таму што з іх можна для сябе ўзяць тое, што вам будзе карысна, каб вы гэта выкарысталі ў сваім жыцці і не рабілі тых самых памылак, то бок вучыліся на памылках іншых людзей, а не на сваіх. То бок рабілі гэта ўсё, як робяць спрытныя людзі, так, хіба што будзе. Сеть для Разумная не, а вось спрытная магчыма. Карацей, Альфа Дельта Фокстрот. Раю паглядзець. Я глядзеў гэта 2 дні таму. Учора не глядзеў дакладна, пазаўчора глядзеў, як прыбіваецца. Ось, і можете карыстацца маёй парадай і паглядзець. Не расчаруйцеся. А мы ўжо калі што праехалі палову пуці, палову шляху. Хуценька будзем. Куды мы едзем? Мы едзем куды? Ой, прыгадаць трэба. Бачыце, што так атрымліваецца, але трэба мозг свой трэнаваць трошкі. Там пабачыў хуценька і... Кальмар, мы едзем у Кальмар. Памятаю, што на літару К. Вось, запомніла, але забыўся, якія там у Швецыі ёсць гарады на К. Вось, успомніў, што гэта Кальмар. Хіба што другіх няма, бо Крістіансанд, ён у Норвегіі. Таму Кальмар. Можем праверыць. Так, у Кальмар. Куды? У Кальмар. Там мы едзем. Дарэчы, слухайце, вельмі шанцуе нам з паліцэйскімі. Нам яшчэ мандатаў не павыпісвалі тут на ўсе грошы свету. О, можна сабе спакойна ехаць. О, я яшчэ думаю, можа сабе цягача змяніць з Мерседеса на нешта іншае. Бо дакладна мне не спадабаўся, на чым я там ездзіў на Рено. Не спадабалася ездзіць. На Вольво спадабалася. Добры цягач, я на ім 67 000 праехаў. А вось на гэтым я хіба што тоже блізка ўжо 60 000. Можна змяніць на нейкую сканію ці там DAF. Во! Успомнил, мне DAF таксама спадабаўся. Я на DAF катаўся. Я на ўсіх тут цягачах ездзіў, бо тут ёсць такое кароткае дасягненне. Калі ты на кожнай мадэлі цягача праязджаеш 1000 кіламетраў ці болей, вось, яно ідзе ў табе ў залік, і апошні твой ён дае гэтае дасягненне. То бок тут 7 мадэляў усяго. Трэба будзе гэтым заняцца, купіць неяк. Магчыма, слухайце, на гэтых двухходных. Я хацеў бы зняць таксама не кароткі ролик по Евротрак симулятору.
акурат про тое, які самы хуткі трак у гульні. Самы хуткі маецца на ўвазе, што мы там будзем яго базовую версію правяраць, то бок самую танную. А потым будзем правяраць самы моцны, то бок купляем самы моцны, самы цяжкі і ставім яму найлепшы рухавік, найлепшую не подвеску, а шасі, што там, скрыню. Скрыню хуткасную мы ставім яму нармалёвую, каб было наймагутнейшае. Каб стаў рухавік наймагутным. Вось, і такім чынам будзем правяраць, хто з іх будзе ўсё ж такі хутчэйшы. Зробім невялікую таблічку, та і паглядзім, карацей кажучы, што гэта атрымаецца ў нас. Так, трохи змяню положение, пошумел, сподіваюся, нікому не перешкодив. Тим часом 260 кілометрів залишилося добре. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź w ronda. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź w ronda. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
50 км засталося. Вже хутенько повинні доїхати. Ну что ты робишь, а? I'm so cold. Yeah, my heart is sinking like a stone. Cold. I'm so cold. Yeah, my heart is sinking like a stone. М, 20 засталося. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. 5 кілометрів, він не тяжкі саме. Особливо, коли такий трафік. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my mind worked backwards just for a minute, I'd follow you before the memory's gone. I remember you, you lift my spirit. По лівому боку буде, а? All I'm feeling, remember how we felt alive. Нарешті, стежочок. You make me stronger. Вже мільгатіть, Вондьон. Мільгатіть. Туди давай. Сумно сидеть и молчать будешь ты. Хотя бы самим собой поразмовлять. Na rondzie zjedź Это не drugi только zjazd. обчи. Zjedź z ronda. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Close my eyes, I can almost see it. When I take a breath,
Опа! Skręć w lewo. A ось і наша кропочка. Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem. Кому цегло? Подставляй руки. Все. Мы атрымалі конкрет джангл. А гэта азначае што? Гэта азначае, што мы робім адзнаку адразу вось тут вось. Дзе яна наша родная, а? Вось яна. Мы вось так робім. 10 з 10. Ага. І ось так ось робимо. Хоба. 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 Все змянілася. Паглядзіце, якая прыгажосць. Паглядзіце толькі на гэтую прыгажосць. Боже, боже, а вось гэтая прыгажосць. Паглядзіце, а? Хоба. 30 з 87. А? Ніхто не чакаў. А ў мяне ёсць. Ну што, дарэчы, трохі пабалаваліся, а зараз я прапаную пайсці ў Калінінград. О, да. Вы не падумайце, калі што я такі шчаслівы за таго, што ў Калінінград паеду. Не-не-не-не. Я ўсё не дачакаюся, калі ж мы скончым з гэтай Расіі, каб туды не вяртацца ніколі. А, курва, мы яшчэ будзем вяртацца сюды мільён разоў. Боже, мне гэта надоело ўжо. Ну дзе ж гэты заказ? Ну, ай-яй-яй-яй-яй. Так, што мы робім? Cattle Drive. Давайте мы зараз паспрабуем знайсці дэталі, якія ў мяне тут ёсць на асобным паперу. Знайдзем, што такое Cattle Drive і да чаго гэта. Гэта нам... ўсё зразумеў. Гэта нам трэба знайсці скаціну, якую трэба адвезці ў 4 гарады Скандынавіі. У Трелеборг, Йонкапінг, ці Йончапінг, потым у дацкі Эсберг і Эльберг. Ага, то бок скаціну. Давайте мы зараз будзем ужываць мышку сюды, цану мы знікаем сюды у адресат. І тут мы шукаем, па-першае, давайте закрыем шведскія гарады. Йончапінг. Ага. Не, шведские отпадают. Давайте мы. И это само. Ну как тебе, боже. Так, опции, сюди. Геймплей, сюди. Шукаем мову. Покатаемся уже гэты стрим до конца на ангельской мове. Нема чего робить. Дастаткова долго. Шукать будем. Так, сюди, сюди. І шукаем. Йон. Что? Не тое. Давай так. Зараз тое. Что у нас есть? Нам повинен быть Cattle. Шукаем Cattle. Cattle. Fuel oil. Beef. Beef гэта не Cattle, калі што. Canned milk, empty plates, cottage. Окей. У такім разе мы будем шукаць зараз у Трелеборг. У Трелеборг. Что мы можем? Молоко, potted flowers. Это нам не трэба. Нам трэба cattle. В залежнасці ад таго, дзе вы жывяце. Зноўку біф. Ось цікава, біф гэта будзе адпавядаць ці не? Мне падаецца, не. Таму што cattle у мяне звязаны выключна з жывымі жывёламі. А не нарэзаныя на кавалачкі. Што ж тут рабіць? Тут таксама нема. Пойдем шукаць Эсберг. Шукаем.
Cattle. До речі, cattle говорять у Великобританії, так? Cattle – це все ж таки, ось, бачите, LifePix. Тому потрібно нам cattle некий. Cattle. Так. Carrots, honey, dry milk. Не то, oranges, grapes, milk знову. Chicken. Яхта на вот яблок. Ну что, остатние шансы для Эльбор. Эльбор, где ты есть? Smoked eel. Филе. Life-based? Что это такое life-based? Vinegar. Vinegar это уксус. Liver paste. Это паштет печенковый. Знову біф. Говядина есть, а скотины нема. Воловина, пробачте, воловина есть, а скотины нема. Ну, слушайте, я так не гуляю. Не хочу это гулять. Ну что это проблема на пустом месте? От ты трапан. Ратей. З гэтым таксама нічога не выйшла. Господи, на што гэтыя складанасці вось у гэтай гульні? Яны тупо ні да чаго. Каб я не мог просто знайсці заказ по ўсяму свеце і прывезці туды, куды мне трэба. Што ты будзеш рабіць? Што ты будзеш рабіць з гэтым? Ну што, в такім разе у мяне яшчэ ёсць адна такая магчымасць. Гэта Like a Farmer і Industry Standard. Што гэта азначае? Гэта азначае, што мы будзем шукаць дастаўку на фермы, якія знаходзяцца у Скандынавіі. Чакайце, зараз я толькі знайду спіс. Все гэта знойдзем. Вось ён. І давайте на фермы. Так, няхай будзе на фермы. У нас ёсць і ў Эстонію, і ў Фінляндію. А не, гэта у нас атрымліваецца ўсё ж такі па 16 фермаў па балтыйскіх краінах. Гэта ўсё ж такі з балтыйскімі краінамі, не з Пробачьте, выскочила с головы. Все ж таки это звязано не с Скандинавией. Во. З'явилось знову в голове. Давайте все ж таки шукать, коли что. Будем шукать у нас по спису. Спис, коли что, у меня есть на компе. Я его уже открыл. Первый город Нарва. І у нас ёсць дастава трэба у кампанію Enelic Talу. Гэта у нас вось яно. Фінляндыі у Нарву. З гораду Котка. Незвычайна, але як ёсць. Ага, зараз ты поедешь. Фінляндыя у нас ёсць ужо ўсе гарады, таму нам трэба толькі так зробіць. І вось яно Котка. Пераносимся туди. Берем заказ. О, мы тут ни разу не были еще. Мы только купили гараж. Так. Короче, что у нас тут 6 километров добро. Повезем заказ на ферму, которая находится в городе Нарва, что в Эстонии.
Adwezjem i takim czynem my wykonujemy pierwszy krok Przygotuj się do skrętu w prawo. у нашому досягненні Like a Skręć w Farmer. prawo. Його зараз нема у нас. Чекай, дай приїду. Не даш? Ой, я за бордюр зачепився. Ось. Ну, щиро кажучи, трохи стомлене. На полову, я б так казав. Skręć w prawo. Так. Przeliczam trasę. Зараз я доїду, треба буде Skręć w lewo. знову відкрити Крим, бо я закрив його гэтым файликом, який у мене є для виконання гэтай здачі, каб ведаць, куди весці, што весці і так далей. Я не бачу, ці ёсць хто на стріме, ці нема. Ці, хто каментуе, ці не. И ёп, твою мать, червоный. А мне мандату не повесили за то, что я на червоный проехал, глядишь ты. Дивно. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Так, ну вот мы уже на месте, совсем близко. А тут что, еще и чугунка есть? Ничто себе. To była miła przejażdżka. А сколько это километров будет? Jedź bezpiecznie. Drogę. И покажи километры. 516. Не, мы за полову стомленности стамины не доедем, конечно. Треба буде відпочивати на дорозі. Так, чекайте секунду. Зараз ми поглянемо. О. Все, есть. Ау, привітання, Анна. Ти нарешті зайшла на стрим. Небо ніч таке смутне. Що ти зробиш, коли у мене заказу нема, як я хочу? Я не ж сьогодні увогуле стомлений ніякий. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. А ти по-ангельську пишеш і по-польську. Skręć Як w prawo. завгодно. Аби не по-білоруську. Ай, потім будеш казати, що ти не маєш нічого супер з білоруської мови. Situation got me running like I'm losing my mind. All for you. I feel with every little step I take, I'm crossing your line. All for you. I'm all for you, all for you. Yeah, I'm all for you, all for you.
нема раскладки беларускай, то пішы расійскімі літарамі. Ці як я некалі, ведаеш, калі яшчэ разбіраўся з кампом, то я, ну вокалі гэта было ў дзяцінстве, то пісаў частку расійскімі літарамі, а частку ангельскімі літарамі. Таму што апостроф і гэты і беларуская маецца ў ангельскай клавіатуры. Ведь заўсёды все псуе, ага, куды ж без яго. Гэтая плоскасць незалежна ад мовы, якую ты выбіраеш, яно все псуе. Што ў цябе чуваць на працы? Ці нешта добрае дзеецца, ці не? Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Як заўсёды... Як цікава. Цікава, як заўсёды. Ясна. Don't you think we could be different if we could just take it slow, let it go, roll down all the windows, feel the wind rushing through, hear the music, take a groove. Don't you know all I'll ever really wanna be is a connected high, you and I, pinnacle, climactic vibe. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the 9 to 5. I just wanna feel alive. Take it slow, let it go, roll down all the windows. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend you're shy. Take it slow, let it go. Let's take a trip to uptown. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Так, зона адпачынку ўперадзе, але мы будзем спаць трошки пазней. Бо пакуль яшчэ не стаміліся. Да рэчы, па гэтым шляху, які намаляваў GPS, мы яшчэ не ездзілі, то бок гэта будзе ўсё ў шэрамі. Маю на ўвазе з Фінляндыі ў Нарву. Це будзе першы раз, калі мы так будзем ездзіць. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend you're shy. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Зjedź Холера, гляньте, мы уже на меже. Это что, мы уже в Россию доехали, ці что? Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow. I'm chasing the afterglow. Dance with me, wild as me. Finally got some clarity. Don't you know all I Так, ever уже really межа. wanna be is a Ага. connected high. You and I, Все. pinnacle, climactic vibe. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the what I'm Trzymaj się Turn it prawej up to strony, a overdrive. Take it slow, następnie let it zjedź go. w prawo. Roll down all the windows. Zjedź w prawo. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend you're shy. Take it slow, let it go. Let's take a trip to uptown. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow. I'm chasing the afterglow. Dance with me, wild as me. Finally got some clarity. Don't you know all I'll ever really wanna be
slow, let it go, roll down all the windows. I wake up kicking myself. Exhale cause I heard it helps. But same old way I felt, resting on my shoulders. Cold night in a sleepless bed. White eyes with a glaze of red. I'm going round and round. It won't Вырашала на сторону, где тебе заглянуть и хотела Шелдона поглядеть. Ну, на что тебе Шелдон, коли я есть? Я гэта яшчэ пытанне ставіцца такое. Лепш Шелдона поглядзець ці мяне? Ты што? Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Гэта залежыць ад таго, што ты хочаш, а не чаго я хачу. Добра ці недобра? Ну, when I swim, I'm drowning in. I sink when I swim from the pressure. nie, ty Trzymaj się zaczepiłся prawej strony, a następnie гэтым skręć прычэпам. w prawo. 2% шкоды атрымаў. Skręć w prawo. Якія планы на вечар будуць у нас? Чым будзем займацца? Апроч таго, што мне трэба матаваць відэа. Так, нам бы, конечно, зупыніцца недзе на паліўнай станцыі, каб адпачыць, і заправіцца лепш. І стаміну аднавіць. Ты хочаш гэта тут абмяркоўваць, што ўвечары? А ў цябе нейкія асабістыя справы ёсць на вечар? Не, дакладна гэта я не хачу. А нармалёвае, тыпу, пагуляць куды-небудзь? Гэта можна. Trzymaj się prawej strony.
Асабістае няхай застаецца асабістым, навошта сюды выносіць? Jedź prosto. Так, трэба на мапу паглядзець. Дзе там у нас Trzymaj што się lewej ёсць strony. паблізу, каб ведаць, дзе спыняцца. Так, тут няма нічога, слухайце, і тут, і тут, і тут, ой, доўга няма нічога. У меня такое адчуванне, нібыта ў Расіі ўвогуле. Вось тут толькі. Да. Колькі гэта будзе? 260 километров. Вельмі цікава. На нешта бліжэй можа ёсць. Чакай, тут няма нічога, і тут няма. Халера гэтую Расію, каб яна дохлася. Толькі сюды, калі ехаць, то ехаць. Так, давайте таким чином мы отсюда проберем, а поставим это тут. Do dzieła. Trzymaj się lewej strony. Карацей, да планаў на вечар. Ты раней не плануеш закончваць працу сваю сёння? А то мало ли. Skręć w prawo. У нас тут ремонт в сусіднім. Тато працює цілий день, голова болить. Ну, акурат тая самая нагода, з якой патрэбна ехаць до хаты раней. У 1,3 плюс-мінус. Не хочеш так? Skręć w prawo. Мы пошли погуляли с тобой годинки-две. Zawróć, jeśli to możliwe. Что тут такое? Треба увесь вечер идти на шпацер. Після праці. А працу давай скончувати у 15 годині. Не як заўсёды 16. 17 у ця година. Давай після 15 години. Я заберу Діму, потім за тобою, одразу ж. Без усіляких перепинків, затримків і так далі. Ale Приведем его до хаты. Nieważne, znajdę nową trasę. Сами пойдем на шпацир. Будзе яшчэ сонейка свяціць, будзе тёпленько. Сходим на фонтаны, поглядим. На новый фонтан зайдем так само. Skręć w prawo.
Толькі пасля. Зануда. Сядзіш на сваёй працы да вечара са мной. А потом вечером пытаешься у тебя что-то там робишь цікавого, а нічого. Просто сяджу. Не треба со мною торгуватися, гандляватися. Калі што, гандаль, торговля. А хто, як не я, з тобою буде гандляватися? Ось, кажи мені питання. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Our lips, they tasted like those cigarettes. Staring at the moon, we'd go to bed. In my arms, you're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see Ашказі хвост. Конечно, конечно. if we sail a little bit. Я тобі завсёди хвоста поправлю, не переживай. Prawej strony. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb. Ой, 400 кілометрів. Нема сьогодні настрою великого гуляти, сподіваюся, що зараз скончим гэтую задачу, то скончим стрим на гэтым. Пойду лепш монтовать відео. А каб зэкономіць час, Ганна поедзе на аўтобусе да хаты. Магчыма, сёння тады зраблю відэо і выкладу яго ў інтэрнэт. Каб мець з галавы да гэтую праблему. То у мяне на працы тое, што і заўсёды, я ж учора напісаў на вакацыю. Заявление мне подписали, и все, молчок паўсюль. А что, у меня в апошнія паўгода нешта змянилось? Что? А магчыма, у тебя есть праца для мяне? Так давай, галоўнае, каб плаціў я. We get if we sail a little bit high, a little bit low. I need us to be За копейки працаваць не стану, калі што. a little bit low, completely alone. Так, а тут что у нас? О, тут пас. А, Ира тут и не пас. Так само стоит гэтая палка. Ну да, ну... Паскудная гульня, на что так робить? Что в моих руках? Все в моих руках. Я ж запытался, у тебе може нечто есть? А ты кажешь, все в моих руках. В моих руках геймпад, коли что. Тебе у моих руках нема. Ты сидишь у своей працы. Вчора у Германию звонить, говорить на английском. И что? Это было складано, выпробование для тебя? Английский нечто сказать? Был бы тут позвонил. Конечно, ну-ну. Передай там своим менеджерам, то у их грошей не хватит оплачивать мои послуги. Так было. Ну-ну. Ты меня яшчэ ў свою секту зацягне, ага.
Пусенька, сейчас з усім розберуся. Повір мені. Always make up something, you know I try to pray for you. Even when we're touching, you always make a fuss. Okay, Ну що ти? don't test my patience. I'm trying to pace it. You kept me waiting, I try to pray Так, куди тут податься? Ну давайте в этот пас. test my patience. I try to pray for you. А мы все равно повсюду шлагбаумы. I try to pray for you. Я бы на это поглядела. На що ти поглядела? На то, як я би їх розганяв там усіх, чи що? Як я розмовляю на англійській мові. Ти хіба ж ти не бачила, коли в хаті була? А у мене були гэты зустрічі з нашаземцями. Как с ними разбираешься? З менеджером твоїм? Вельми легко. Должен разбираться, скажи мне. Вон, погляди на стрими тут. Який Петербург привоже. I try to pray for you. Адзінае толькі гэтыя дамы вось. Высоткі. Нібы савецкія. Усё псуюць. Say I'm good-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. To the battles won, till kingdom come. Глядзеў отелі Хорватыі, Албаніі. Не, ніколі не глядзеў. А на што мне выглядзець? Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Типа махнем у Грецию. Ага, гроши есть на Грецию у тебя? Махнуть она вымыслила себе. И холера, от кого было бы право ехать, и я тут. Блять! Say I'm dangerous, cause I broke all the cages. No, I will sit and take it. No, no. They left me for dead, I guess I'll never learn. Every Trzymajcie time I prawej break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Грецию, Грецию. Ведаеш што, мне сёння ўвогуле няма ніякага жадання абмяркоўваць неяк хоць якую-небудзь падруж. Я гэта чакаю подруж, і уцечку, не уцечку. Карацей, вандроўку, во. Мы обсуждали, что это за задняя такая, а? На, вось такая задняя. Нема ў мяне настрою сёння абмяркоўваць нешта падобнае. Не ведаю чаму. Так што мы не выспаўся. И такі настрой паскудны. А в Грецию, калі што, мы с тобой не абмяркоўвалі ехаць у гэтым годзе. Мы с тобой абмяркоўвалі паглядзець магчымасць, а не тое, каб з'ездзіць. Зjedź w prawo. По касцы нема, сама ведаеш. To the battles won, till kingdom come. To the battles won.
Я б зараз морозиво, ведаешь что? Морозиво бы хапнул. Вот что я хочу. Зараз скончу стрим и пойду возьму морозиво. И буду есть. Не, треба поесть и обед. Обедать, а потом... Не, а потом морозиво не пойдет. Слухай, ну... Капец дилемма. Jedź prosto. Guess my aim was off, the target's out of sight. Would I be better if I left it all behind? 'Cause we can find a way, we can find a way. Find another place where we can just escape. We could find a way, we could find a way. Слухай, треба, ведаеш яшчэ што паглядзець? Трэба залезці на гэты сайт школьнікаў, дзяцей нашых, паглядзець, якія ў іх ёсць там неспраўдзяны. Як гэта херня называецца, калі трэба легітымізаваць іх адсутнасць на занятках, я ўжо забыўся. Хаця трэба пракантралировать, бо на гэтым тыдні ўжо скончваюцца ў іх заняткі, і трэба, каб усё было належным чынам, каб не было пытанняў да гадавой адзнакі. Ось бачиш, аб чым я думаю? Ты аб Грэцыі, а я аб дзецях. Ось і ўся розніца. — 80 километров осталось. Слава богу, я нечто стомился уже ехать. Jedź prosto. We'll leave this place behind. No second chance. Trzymaj się prawej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w prawo. О, нехто долучыўся. Мне зараз піша, што ў нас 3 гледачы на стрыме. Калі не цяжка напісаць у чатик нейкае паведамленне пазнаёміцца, то напішы. Тут ты, Анна, мне пішаш там фрэквенцыю справедливіч. Ну так. І мне падалося з першага погляду, што гэта на нямецкай нешта напісана. А я потым толькі зразумеў, што польскае. Jedź prosto. Ўжо зноўку 2 гледачы. Хіба што гэты чалавек зайшоў, трохі прыхуеў з беларускай мовы і выйшаў адразу. Ну давай, ну. Нешта там правярае. Пушчай ужо. Нарэшце. Там Юстына, калі што, нешта пісала, трэба будзе паглядзець яшчэ нейкія 2 лісты. They say you don't gotta go home, but you can't stay here. Як тобі замок? Пригожий, правда? Przygotuj się do skrętu w prawo. They say you don't gotta go home, but you can't stay here.
Ужо зноў што 2? Ужо зноўку 2. Ты маеш на ўвазе 2 ліста, так? Ну так, 2, ну. А колькі яна павінна яшчэ прыслаць? Яны ж прысылаюць на Макса і на Алесю адразу. Таму 2. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Так, 40 кілометрів заставалося. Боже, як гэта довго сцягнецца. They say you gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone in the world out there. Што не? Табе не спадабаўся замак, ці што? На што гэта не? But you can't stay here. Я гэта не маю на ўвазе, ты позна... Ну дык я ж кажу, што затрымка яна дэфолтная, того калі я нешта здымаю і каментую, гэта 20 секундаў. Яно адбываецца на стрымы, і толькі пасля гэтага я бачу твоё паведамленне нейкае. З гэтым нішто неможліва зрабіць, бо відэа праходзіць апрацоўку ў ABS, праграма, якая дазваляе стрыміць. І таксама яно перадаецца потым на YouTube, на сервакі, і там яно таксама апрацоўваецца ўжо. Ну, типу декадуецца ці неяк так. І ўжо потым толькі я бачу, таму каля 20 секундаў. Затрымка існуе заўсёды. Trzymaj się lewej strony. Можна неяк пагугліць, і там трошки не разумею, магчыма ўвогуле знізіць гэты тэрмін, каб паведамленне бачыць як мага хутчэй. Але пакуль вось так. Przygotuj się do skrętu w lewo. Так, Скрэнь мы влево. приехали на ферму. Добра, першая ферма. Не супыняйся, давай. Я уже не памятаю, калі што мы везли сюда, на гэтую ферму. Ой, тут некие цеплицы. Клубнику выращивать. І ёсць першае з 16. Першае з 16 у нас ёсць, можна нару сабе неяк адзначыць, карцей. Не буду, потому что смешно слушать. Потому что смешно слухать, ёй. Ну не пиши тады. Не хочешь, не пиши. Добра, карацей, мы скончым на гэтым. З Ганнай, калі што, мы працягнем размаўляць ужо у WhatsApp, казаць. Это не важно. Тут мы просто захаваем гульню зараз, ужо працягнем заўтра. А на бягучы момант хочу зусім не развітаць, дзякуй, што завіталі, паглядзелі, ці ў запісе, ці то лайф, гэты хлопец ці дзяўчына, якая заляцела з Ненацку. Ведаю, што была здзіўлена, але ўсё ж такі, магчыма, з'явіцца жаданне паглядзець гэта потым. Вось, ставце падабайкі, падпіскі і гэтак далей. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну і сустрэнемся ўжо заўтра. Пакуль.